У калекцыі брытанскіх каралёў захоўваецца адно вельмі цікавае калье. Зробленае яно з вялікай колькасці каштоўных камянёў і было падоранае на вяселле будучага ангельскага караля Эдуарда VII і будучай каралевы Аляксандры, яе бацькам, дацкім каралём Крысціянам IX. Дык вось адкуль паходзіць лінія Діор. Не, это зусім іншая гісторыя. Калье гэтае называецца калье Дагмар, бо сярод іншых упрыгожванняў на ім ёсць рэпліка аднаго з самых вядомых артэфактаў дацкай гісторыі – нацельнага крыжа, які па легендзе належаў дацкай каралеве Дагмар у 13 стагоддзі. Ну і? А вось прыглядзіцеся, крыж-то візантыйскі, гэта зусім не заходняя традыцыя. І больш за тое, па выкананні ён вельмі нагадвае наш беларускі гістарычны сімвол – крыж Еўфрасіні Полацкай. Ты маеш на ўвазе, што яны звязаныя? У іх жа розныя памеры. Наш-то ого-го, а тут і-гі-гі. Ну, там хутчэй падобная тэхніка выканання. Ну, агулам нам, канешне, хацелася б сказаць, што два гэтыя артэфакты паміж сабою звязаныя. Ну, але мы, на жаль, пра гэта нічога не ведаем. То навошта мы пра гэта невядома крыж слухаем? Бо, нягледзячы на шматлікія невядомыя, гісторыя незвычайнага дацкага крыжа прыводзіць нас у 12 стагоддзе да аднаго з самых велічных дацкіх каралёў Вальдэмара I і ягонай жонкі Сафіі, якая, у сваю чаргу, вельмі верагодна, была дачкой менскага князя Валадара Менскага. Менскага? Гэта што, дзеўка з Шабаноў? Чаму адразу з Шабаноў? Можа, яна з Серабранкі. Дык чаго яна так далёка забралася? А вось пра гэта давайце сёння і пагаворым. Гісторыя Сафіі – гэта цэлы маток незвычайных чалавечых лёсаў і каштоўных артэфактаў, якія, пераплятаючыся, звязваюць паміж сабой Беларусь, Швецыю, Данію, Францыю, Украіну. Карацей, будзе вельмі цікава. Нічога сабе, здалёк зайшоў. А цяпер нам разбірацца. Эх, памажы, Божа. Наперад. Пачнем гэтую гісторыю не з самой Сафіі, а з біяграфіі яе маці, дачкі польскага караля Баляслава Крываўста Рыксы. Каго? Ну, Рыкса, сапраўды дзіўнаватае імя, у іншых крыніцах праходзіць яшчэ як Рыхеза. У гэтай дзяўчыне не толькі імя, але і лёс быў дзіўны. Вось вы паслухайце. Бацька аддаў Рыксу замуж за сына дацкага караля Нільса. Яго звалі Магнус Дужы. План быў у тым, каб стварыць саюз Даніі і Польшчы супраць славянскага племені венедаў. Але лёс склаўся так, што Нільс хутка памёр, Магнус, спрабуючы заняць трон бацькі, быў забіты. У Рыкса на той момант ужо быў сын Кнут ад Магнуса. Але ён быў яшчэ вельмі малы і змагацца за ўладу не мог. І Рыкса вярнулася дадому ў Польшчу. Баляслаў вырашыў працягнуць гульню і аддаў Рыксу, верагодней за ўсё, за менскага князя, у будучым полацкага князя Валадара Глебавіча, сына Глеба Менскага, пра якога мы ўжо рабілі перадачу. Чаго ты ўсё кажаш верагодна? Кідай гэтыя свае разумныя слоўцы. Панапрыдумвалі гісторыкі. Кажы роўна, было ці не было? Ну вось, давайте тут зробім вельмі важную рэмарку. Ну, расказвай, што там за дзеўка прыгожая, разумная, а Журак умее гатаваць? Ну, яна ж полька. А? Што кажаш, яна з прыветам? Не з прыветам, а з прычэпам? Ясно. Эй, служкі, дайце яму 10 дубцоў. За што? Ну, я сам пакуль не магу патлумачыць, але думаю, нашчадкі мяне адобраць. Тут ёсць нейкая тэрміналагічная некарэктнасць, разумееш? Ну, я таксама не разумею, але дубцоў яму ўваліце ўсё роўна. На вялікі жаль, гісторыя Сафіі Менскай поўніцца шматлікімі гіпотэзамі і дапушчэннямі. Ну, ўсё ж 12 стагоддзе вельмі даўно гэта было. У славянскіх крыніцах, летапісах Сафія ўвогуле не згадваецца. Мы пра яе ведаем толькі з скандынаўскіх хронік і сагаў. Таму мусім ствараць шмат розных дапушчэнняў. Па аднаму з іх Сафія ўвогуле была дачкой не менскага князя, а тагачаснага новгарадскага князя.
Ну, але пакуль што навуковая супольнасць больш схіляецца менавіта да полацка-менскай версіі гэтай гісторыі. Ну, пры ўсёй павазе да Менскага княства, але з дацкай каралевы да Менскай князёўны, ці гэта для Рыксы не паніжэнне статусу? Ага, Новгород пасаледней быў бы. Ну, мы не ведаем дакладна, як там было, але ёсць такое меркаванне, што Баляслаў хацеў заключыць саюз з полацкім княствам. Менск быў часткай полацкага княства. І княства это было на той момант магутнае, вялікае, амаль што з выхадам да мора. І гэты саюз заключаўся супраць Новгараду. А гэта давала шанец на атрыманне ў будучым дацкай кароны унукам Баляслава, вот это самым кнутам. Свая была вот эта геапалітычная разборка. Карацей, паехала Рыкса ў Беларусь, але ненадоўга. Бо далей здараецца нейкая вельмі дзіўная гісторыя. За кароткі прамежак часу жыхары Новгарада выганяюць свайго князя, памірае дацкі кароль, памірае Баляслаў Крываўст, польскі кароль, і Рыкса дзесьці ў сярэдзіне 1140-х гадоў аказваецца ўжо жонкай шведскага караля Сверкера. Пры тым, што яе мужык Валадар, падаецца, быў цалкам сабе яшчэ здаровы. Як яна так? Нейкая туманная гісторыя. О, от знаў жа ж я. Ну, ветраная дзеўка з яе. Сёння тут, заўтра там. Прыйшла неяк надоечы да мяне і кажа: давай зробім адкрытыя адносіны. У Еўропе нібыта так модна цяпер, кажа. А я адкуль ведаю, што гэта за адкрытыя адносіны? Ты о, маеш цяпер. Швецыя яна ўжо. Вывучае перспектывы шведскай сям'і. Піша, што для нас гэта абаіх карысны досвед. Гісторыя гэта сапраўды вельмі туманная. Мы не ведаем дакладнага адказу. Але на сённяшні дзень існуе версія пра тое, што шлюб Валадара і Рыксы ў нейкі момант распаўся. Магчыма, з-за таго, што ў ім проста зніклі палітычныя падставы. Ну, папаміралі ўсе гэтыя ігракі, вось гэтыя ракіровачкі, і аказалася, што далей жыць разам не трэба. І Рыкса паехала і ўзяла яшчэ адзін шлюб. У любым выпадку, вся гэтая раскадроўка добра паказвае статус жанчыны ў тагачасным грамадстве, што жанчына – гэта такі натарыяльны акт, якім завяралі нейкую палітычную дамову і палітычны саюз паміж каралямі. І часам жанчыны самі ігралі ў гэту гульню. Фемінізмам там і не пахла. Дык, а Сафія, дзе ва ўсёй гэтай гісторыі? Ну і вось нарэшце, давайце пра Сафію. Хутчэй за ўсё, яна з'явілася на свет падчас нядоўгага, ну але хочацца спадзявацца, шчаслівага шлюбу Рыксы і Валадара. Магчыма, нават у Менску яна нарадзілася, у драўляным замку, які стаяў на месцы цяперашняга палаца фізкультурнікаў каля Свіслачы. Дзе яна гадавалася, калі была малая, мы таксама не ведаем. Магла ў Менску, магла ў Полацку, магла ў Польшчы, магла ў Швецыі, але тут цікавей іншае. У гэты ж час малая Сафія падрастала, гэта 1140-е гады. Старэйшы сын Рыксы, Кнут V, уключыўся ў барацьбу за ўладу ў Даніі. Ну там жа ж бацькоўскі трон. Ну але нешта ў яго пайшло не так, як у ягонага бацькі, і ў 1157 годзе ён быў забіты супернікамі. Дык чаго яны ўсе лезуць у гэтую Данію? Мёдам ім намазана. Ды ты што, там жа Грэнландыя, усе яе хочуць. Все хочуць патрапіць у Грэнландыю. У Кнуда V быў кампаньён у змаганні за дацкую карону. Звалі яго Вальдэмар, у будучым Вальдэмар I. Ён быў сынам папярэдняга дацкага караля і, дарэчы, кіеўскай князёўны, таму яго славянскае імя Вальдэмар, Уладзімір. І вось ён спачатку з Кнудам быў супернікам, потым стаў саюзнікам, а пасля смерці Кнуда увогуле здолеў пераняць усю ўладу ў Даніі і стаўся каралём. І вось менавіта ён у 1157 годзе узяў сабе ў жонкі родную сястру Кнуда, дачку Рыксы, тую самую Сафію Менскую. Ага, Рыкса зразумела, што Данію мужикамі не захапіць. І зайшла з козыра, выставіла дачку. Ну, мы не ведаем, як яно там усё было, але сапраўды можа быць такая версія, што ў нейкі момант да Вальдэмара прыйшла Рыкса, якая ў палітычных шлюбах разбіралася больш, чым хто, як вы ўжо разумееце, і ў яе быў унікальны тавар на суперзніжках.
Молоденькая княжна Софія, унучка польская караля, дачка полацкая князя, родная сястра былога дацкага суправіцеля і паралельна прыяцеля Вальдэмара. І ў нейкім сэнсе яшчэ падчарка караля шведскага. А прадаецца яна на зніжках, бо на дадзены канкрэтны момант ні зямлі, ні войска, ні ўлады ў яе няма. Ну, такая сабе інвестыцыя. А як жа правы моцных і незалежных жанчын? А як жа любоў? Ну, любоў там можа яшчэ здарыцца. Моцная жанчына тут рыкса. У адной са скандынаўскіх крыніц апісана, што Вальдэмар пэўны час сумняваўся, ці браць яму Сафію, ці не браць, але рыкса яго пераканала. І па выніку ён вырашыў ўсё-такі ажаніцца, разгледзеў у Сафіі патэнцыял. Хаця наяўныя крыніцы можна праінтэрпрэтаваць па-іншаму і скласці крыху іншую гісторыю, што гэта сам валадар Менскі дамовіўся на шлюб дачкі з Вальдэмарам. Ну, таму што это было выгадна і полацкаму княству, і дацкаму каралеўству. Ёсць такая крыніца, якая апісвае, што малую Сафію ўзялі на некалькі год на выхаванне да дацкага двара, ну каб яна крыху падрасла перад тым, як з ёй ажаніцца. Таму гэта версія таксама рэлевантна. У любым разе, вяселле адбылося ў 1157 годзе. О, давай, нясі віна! Я дачку замуж пристроїв. І ні за би кого, за датського короля. Не за принца, ні який там омлет. Ён Вальдемар. Яны апошнім часам там часто змяняюцца, таму не дзіва, што ты не можаш запомніць. Глядзі, моя рыкса непутёвая написала ўрэшце. Шведская сям'я, абы што, ТЧК. Софию нашу пристроила. ТЧК. Шли гостинцы да адрес Дания, замок Хаун. Да запатрабавання ТЧК. У гэтай гісторыі самае важнае тое, што Вальдэмар дакладна не прагадаў. Сафія аказалася добрай маці і жонкай, пасля і талковай кіраўніцай. У іх з Вальдэмарам нарадзілася 2 сыноў і 6 дачок. Сыны сталі паспяховымі дацкімі каралямі пасля бацькі. Можна сказаць, што менская княгіня стаяла ў вытокаў магутнай дацкай каралеўскай дынастыі, якая кіравала ў Даніі яшчэ некалькі стагоддзяў. А дачок раскідала па свеце. Адна з іх, напрыклад, стала шведскай каралевай, а другая французскай. Дарэчы, лёс Інгіборды, жонкі французскага караля Філіпа II, ну это той, які галоўны сябрук Рычарда Львінае сэрца. Гэта ўвогуле Санта-Барбара нейкая на максімалках. Пацікаўцеся, вельмі раю пры нагодзе. Дзякуй, не трэба. Дзякуй, не будзем. Давайте перагарнем гэтую нагоду. Вы можете не чытаць, а вот сваім шаноўным тэлегледачам вельмі раю пацікавіць. Пасля смерці мужа Сафія, упэўніўшыся, што ўладу ў краіне пераняў яе сын Кнут, вырашыла, напэўна, пажыць крыху для сябе і выйшла замуж за нямецкага графа Людвіка III, валадара Тюрынгіі. Але там нешта не склалася. Людвік, збіраючыся ў трэці крыжовы паход, як пішацца, выгнаў Сафію, і тая вярнулася ў Данію, дзе пражыла яшчэ 8 год, і пасля смерці пахаваная была разам з першым мужам у каралеўскай грабніцы. Ну, але норавы ў іх. Матка яе ад аднаго да другога скакала, і дачка такая ж. Ну і Людвік гэты нейкі дзіўны. Ну, агулам, відавочна, нам цяжка зараз уявіць псіхалогію тых людзей, але можна сказаць, што прадстаўнікі вышэйшага саслоўя, у тым ліку самі жанчыны, да ўсіх гэтых шлюбаў ставіліся досыць меркантыльна, як да палітычнага дзеяння. Тут галоўнае, што зафіксаваць. Пра Сафію Менскую ў Даніі захавалася добрая памяць. Ну, дакладней не так. У сагах ёсць гісторыі пра тое, як яна, напрыклад, спаліла каханку свайго мужа ў лазні. То бок, сваю тэрыторыю яна ахоўвала досыць рэзка. Але па канкрэтных фактычных дзеяннях яна выглядае малайчынкай. І маці выбітных князёў, каралёў і фундатарка касцёлаў, карацей, вельмі паспяховая і ўпэўненая ў сабе жанчына. Ну, ўсё гэта цікава, але зноўку ж, Цімох, ты нам усю перадачу расказваеш пра жанчыну, якая ў Беларусі толькі нарадзілася і ніякага дачынення да нашай гісторыі не мае. Добрае пытанне. Мы сапраўды не ведаем, колькі часу Сафія Менская правяла ў старадаўніх рускіх княствах.
Але існуе некалькі не дужа надзейных, але цікавых меркаванняў пра тое, што Сафія ўсё ж памятала пра сваю радзіму. Пачнем з самага дакладнага. У двух крыніцах скандынаўскіх ёсць гісторыі пра тое, як бацька перадаваў Сафіі нейкія дары, іх везлі па моры на караблі, але піраты напалі на карабель і абрабавалі яго. І тады сын Сафіі, будучы кароль Кнут, збіраў экспедыцыю, каб вярнуць падарункі бацькі. А что за пираты? Джек Воробей, Джон Сильвер, сомалийские? Не, тады на Балтыцы шчыравалі славянскія піраты з вострава Руген. Гэта асобная цікавая гісторыя. Нам зараз важна адцеміць, што дачка з бацькам абменьваліся падарункамі. Далей пачынаюцца больш плыткія, але яшчэ больш цікавыя аргументы. Хутчэй за ўсё, Сафія мела дачыненне да будаўніцтва каталіцкага касцёла ў горадзе Калундбарг. І калі прыгледзецца, то можна ўбачыць, што касцёл гэты крыху незвычайны. У яго 5 вежаў, і з іх 4 стаяць вакол 5. І гэта зусім не каталіцкая традыцыя, гэта ўсходняя традыцыя, візантыйская. А хто мог прапанаваць візантыйскую архітэктуру ў дацкім каралеўстве? Ну, хутчэй за ўсё сама Сафія, якая сумавала па радзіме і прапанавала крыху візантыйшчыны датчанам. У нас няма ніякага пацверджання гэтай гіпотэзе, але гучыць досыць лагічна. Ну, нацягнуў саву на глобус. Ну, што маем, з тым і працуем. А памятаеш ты гасцінцы, што я дачцэ выслаў Данію? Там быў хорошы такі сервіс візантыйскі, камплект пасцельнага, дарагі мы выслалі, крыжык нацельны і яшчэ бочку квашанай капусты, бо яны ж там на поўначы не ўмеюць квасіць. Ну і ведаеш, да гэтыя гасцінцы на Балтыцы напалі піраты і ўсё забралі. Але мой унучок, Кнуцік, ён жа ж малойца, кравінушка моя, сабраў экспедыцыю, падкручваў тым піратам галовы і ўсё назад вярнуў. Ну, там сервіс толькі і пабіўся, але Бог з ім. А ты вось часам не памятаеш, дзе мы той крыжык замаўлялі? У нашага богчы? Ці там, можа, купілі на базары? Не памятаеш? А што, накладныя згубілі? Вот ты боўдзіла. Ну, як з такімі людзьмі можна збудаваць нармальнае княства? Ай, ну цябе! Так, служкі, нясіце віна і капусты, будзем квасіць! Ну і вось, нарэшце, пра сам крыж. Яго знайшлі ў каралеўскай усыпальніцы ў 17 стагоддзі, а ў 19 стагоддзі зрабілі адным з важнейшых сімвалічных артэфактаў дацкай культуры. Рэплікі на гэты крыж датчане і зараз дораць адно адному. Нягледзячы на легенду пра Дагмар, ну яна была проста папулярнай вельмі каралевай, мы не ведаем дакладна, каму ён канкрэтна належаў. Але гэта дакладна другая палова 12 стагоддзя. Гэта дакладна уласнасць кагосьці з каралеўскай сям'і. І гэта дакладна візантыйскі стыль. І крыжык гэты вельмі падобны, ну, на самой справе вельмі падобны да крыжа Ефрасіні Полацкай, які быў зроблены ў гэты ж час у візантыйскай традыцыі Лазарам Богшам у Полацку. Ну і тут, як бачыце, тое ж самае, ніякіх дакладных доказаў у нас няма, але нам вельмі хочацца правесці паралелі і звязаць гэты крыж з Сафіяй і з Полацкам. Ну а калі хочацца, то хто нам забароніць? Гісторыя ж цікавая і нават павучальная. Лёс Сафіі, ды і ўсіх жанчын з яе роду, гэта вельмі добрая ілюстрацыя тагачаснага жаночага лёсу ў сярэднявечнай Еўропе. Шлюбы па разліку, шмат палітыкі, шмат небяспекі і вельмі вялікі ўплыў жанчын на тагачасную палітычную канструкцыю ў Еўропе. Дарагія тэлегледачы, вы толькі што паглядзелі недакладную перадачу з недакладнымі фактамі і з такім жа недакладным вядоўцам. Як ёсць. Тарам-парам-пам!